Ти Prime Time. з вами я, Мирослава Гонгадзе. 25 років тому підписами лідерів трьох націй України, Росії та Білорусі був розформований радянський союз тут. У Вашингтоні, хоча й підштовхували такий сценарій, все ж остерігались розвалу імперії, прогнозуючи можливий силовий сценарій розпаду. Але його попередили своїм волевиявленням саме лідери України, Росії і Білорусі, в яких умовах підписували біловезькі угоди. Які були мотивації лідерів, і яких помилок припустився світ, сподіваючись на швидке перетворення тоталітарних республік на демократичні процвітаючі держави? Я розмовляла з одним з підписантів Біловезької угоди Станіславом Шушкевичем, перший президент Білорусі, сьогодні гість програми Прайм Тайм. Дякую вам, пане Святославе, за те, що знайшли для нас сьогодні час. Отже, сьогодні ми 25 років після того, як ви разом з лідерами Росії України підписали Біловежську угоду. Якщо повернутися назад в ці роки, чи вважаєте ви, що ви зробили все правильно? Повідайте, я не просто лічу, що це було все правильно. Я лічу, що ми поступили самим оптимальним чином у той час, коли треба, бо і пізній горш, і раніше горш. ты , з кім трэба, бо калі і больш было б нас адразу люду, і калі менш таксама было б горш, у тым месцы якое было не вельмі проста дасягальным для іншых сілаў. І я не хочу сказать, что то задумана было так. яно так неяк атрымалось інтуітыўна. У патрэбны час у патрэбным месцы зрабілі добрую справу, Таму што не распадалася ни одна імперыя, не одна імперія, Ніякими погодненнями, без бойки і без криві. А тут це вдалося. Хто був тим моментом чи тою людиною, яка все-таки була основоположником цього рішення? Як взагалі відбулося це з'єднання, розуміння у цього моменту? Повідається, коли говорити формально, так я можу навіть претендувати на те, що я усіх зібрав. А коли говорити по сутності, то відається, я вельми поважаю Україну, вельми поважаю Кручука. Я з великим довіром одноручився до наших. Але калі б такую пазіцыю не заняў прэзідэнт Росіі Ельцн, это было б немагчыма. Таму что фактычна Росія прызнала, што яна не хоча быць каланіяльй дзяржавай, што яна не хоча утрымліваць сателліту по бок сабой. З щоім кірувала? Я лічу, што ён быў сапраўдным вялікім рускім чалавекам. У яго былі рускія добрыя привычкі і дрэнныя былі і дрэнныя былі. Але тут спрацювала та добрання, яка у їм була заложена. Багато розмов про те, що він насправді хотів бути сам незалежним, і це егоїстичне рішення також, тому що він не міг без розвалу Радянського Союзу претендувати на президентство Росії. Як ви до цього ставитесь? Видається, ні Леонід Макарович, ні я не мали сумніву у тим, що Борис Миколаївич Єльцин. заслугоўвае быць сапраўдным прэзідэнтам Ро россии Але мы про гэта не горы не Леонид хравчук не я не думаллі что ён просто так нічога не гаворыць про Гбачова Ён не хацеў мець гэта начальніка я вам скажу таму што у маральным у палітычным сэнсе ён яго пераўзыходзіў Гбачов зрабіў много, много не просто помыла а таких веда хітрых задумак ён як бы не меў дачынения не да бой не ў вільльні не да бойны уутбилисі не у цяжкіх момантах ён ён не ведаў а ельцин ён ішоў на перакор усяму ён усё ведаў ён усё рабіў каб гэта не адбылося і таму калі мы пачалі разглядаць палітычныя пытания мы спачатку это не хотели я разумеў что я маю справу сумленным и Саправдним російським президентом першим, і калі щиро кажучи, першим заправдиабраним народом президентом і першим руським, на чолі президентства. Але все ж таки, ви зібрали, тобто ви вирішили, де це робити. Це було ваше рішення і ваше запрошення. Як це сталося? Чому от у вас виникло це розуміння і ця ідея? І ви вважали, що це саме цей момент? Я так не вважав. Це mm -hmm. випадково отрималося. переція. Я быў прыхільнікам рыначных пераўтварэнняў. Але калі б мы жылі па правілах рынку у гэту зіму 91-92 года, мы б заморозілі наш народ. Мы былі дрэннымі дзяржаўнымі дзельчамі. І таму мы рашлі заппросить Ельцина на паляванне і не палітычнымі рэформамі, а просто па-чалавече сказаць, паглядзі, мы вот, у дрэнным стане, Да давай адложим крышку гэтый самой рэформы рынкавыя так, поставьте нам нафту и газ па старому па-савецку а далей пойдзем да рынка от гэтым я кіраваўся а так атрымалася что мы запроссілі чалавека на паляванне і ведаце была такая добрая абстановка добра можна было свабодна пагаварыць колькі хочаш месца колькі хочаш цудоўных цудоўных краявідаў а кравчук як там краўчук з'явіўся вось як ведаеце мы мы были на Хутчэй сумленнымі людзь, чым добрымі палітыкамі. І калі мы вырашылі, што мы будемм прасіць у Росіі нафту і газ, мы вырашылі так: не дай бог это зромецца за кошт Україніны, значит, украіне паменжыць гэты нафту і газ, а нам павялічыць. Мы паступім неспаядліва ў адносінах до нашай добрай суседкі. Акрамя таго, мы ведалі, што будзе реферэндум в Украіне і спадзяваліся на тыя результаты, якія ў выніку былі. Ну я спачатку протэлефанаваў ельцину. Кажу, что вот я вас запросивці не будете вы супраць того что будзе к крачук ён кажужа з вялікім задавалаленнем яель Леонида макарович и люблю но я кажу толькі папярэці что мы павінны усе размовы вялікія праытреба каб былі моцные эксперты каб были моцные делегации ну пытается а месца у вас хопіць кажу хопіць это я там ни разу не был правда это база цк кпсс а там усе место хопіць писала всі погодылася це было справді унікальнай явача і столечнай явасці що не, не прылася жодна кров па-першае мы не вельмі проста ўсё падпіса у нас не было заготовак за ноч нам падрыхтавалі праект галоўнымі словамі наша пагаднення з'явіліся тыя словы якія прапанаваў бурбуліс я думаю паміраць буду буду помніць ССР як геаполітычная, реальность и субъект международного права перастае існавать это трэба было мець пэўное геройство асабливо выкладчику марксистской-ленинской философии и у всего такого я сказал я подпишу першим нават закричал каб не дай бог нехто інший не закричал ну Леонид Вакарович так сказал он спокойный таких значно больше якажа подпишу. И тады уже ельцин вот вы пыталіся про ельцина кто галоўны ельц кажа так словы добрые подпишем але ж трэба памятать трэба каб увесь свет ведаў что мы не робім перварот дзяржаўны трэба каб усе ведалі что мы поступаем легітымна і увес час ён так сказать свои словы так понимаешь і вот мы павіны кап педали все что з ядерной зброя у нас все будзе ў парадку что мы застааем под контролем понимаешь как ведали у все то що усе ов’язательстві Советкого Соза, які дадзе іншим країм будуть спиикані. понімаєш і ведає, ён так настроюв вот нас на эту працу і на наступний день ми збираємося у нас проект з 18 артикулаў його треба приняти. Дуже часто кажуть і особливо тут у Сполуч Штатах, що це заслуга Рейгана, що Раянський Союз розвалився. Наскільки взагалі ці дві реші пов’язані з вашої точки зор. Ви мяне пробачите, ерыканцы жывуць у атачэнні свай міфалогіі а мы живвем у атачэнні нашай міфалогіі саавецкая беларускай украінскай расійскай як же гаварыць что это заслугареййгана рэйганм многое зрабве для таго каб савецкі союзюз зразумеў у якім ён становішчы что эканоміка развива горш чым эканоміка-капіталістычных стран гэта ўсё праўда что ён там зрабіў выперадкі, хто хутчэй будзе ў развіцці эканомікі. і гэта сапраўды, але вы запамятаеце, што палітычна ён не мог удзельнічаць на эту краіну. Няк. І таму, калі там прымаліся рашэнні, яны прымаліся часами на суперперак, на суперак тым падыходам, якія былі развіты тут у вас у злучаных Ш штатах. Прабачыце, за месяц да гэтага бу старэйшы прэзі президент злучаных Ш штатаў выступіў у вас у Києве что ж ён сказал соарам слухать ніяага сапаратызму ваш цудоўны дыпламат які фактычна наладзіў новые стасункі паміж китаемем і злучанымі штатами Амерыкі исель кажа ніякай дапамоги сепаратыстам уся дапамога павінны ісці цэнтру значит я он быў прыхільнікам захавання вот гэта гэта агідна строю і ён хацеў каб у гэтым вялікай кашы рэфамавалі гэты строй глядзе не будем говорить про правых давайте поговорим по левых Прэзідэнт франции метэран метэран каже мы павінны зрабіць усё каб на тэры территорииі было советветко союзюа не было анархії тому что это страшно калі упадзе у анархію краіна якая дзеліится на много краін і будут чатыры ядерные державы что ж мы будем мы в умовах анархії мы загинем тут яны не догадваліся что тут не такія уже крытыны, чале гэтых дзяржаў яны думаллі што яны перавыхавалі аднаго Гбачова Ну і займаўся гэтым і рэйган ітээтдж і, і многі іншыя і яны думаллі што астатніх будзе так цяжка перавыхоўваць яны сумняваліся што ў гэтай дзікай краіне зла як успомню, пра, казав, это, это дарэчы не рэйганаўская это яшчэ два стагоддзі таму пад часы французскай рэвалюцыі ужжываліся словы і яны не чакалі там тут знойдуться люди, які здольны по дзяржавному мысліць. А коли ви чули такі заяви Бша, мітерана, що ви відчували особисто в цей час? Я вам скажу так, я асабліва сур'ёзна до їх не ставився, Я уже фактично отказав на ваше питанне. У іх своя міфалогія бул, у нас вая. Я разумеў, що адбываецца в Сюзе і роз разумеў, що потрэбна реформавання. Я одного чого не разумеў і що значно позней зразумеў галоўная беда ў нас это ментальнасць людзей іх разуменне тогого что павінна быць І вот ведаеце людзікраіны прабачце за вашу краіну людзі беларусі людзі рассі яны прызвычайны да моцных аўтарытарных лідараў яны хочуць мець цара калі хочетце правадыра прэзідэнта у якога можна было б ўсё прасіць а ён быў бы такі багаты, што можа ўсё задаволіць вот гэта ментальнасць з якой пакончылі, європейскія буржуаззна-демократычныя ревалюції яна засталася тут ще і тяжка є передолець і ви вважаєте що саме ця ментальність є проблемою того що наші країни так і не проривалися вперед з реформами Я думаю що Україна Росія Беларусь саспелі для того каб рабіць з іх прававыя державы які поважають правы человекаа прававыя демократичныя державы усе недахопы які не адбываюцца на гэтым шляху усе цяжкасці трактуюцца камуністамі зусім по-свойму, бо яны хочуць па-свойму мець улау. Я ўспамінаюць пра той цудоўны час, калі галоўнай разумнай сілай у савецкім сувязі была камуністычная партыя і кантуцыйна яна мела права рабіць усё, што хоча. Гэта маразм, разумееце, яны прыхільнікі такого маразму, якія даем ім паўнату улады. Хопіць мы з гэтым скончылі. Але у ментальнасці людской, галовах наших людзей з гэтым цяжка кончыць чаму паглядзіце сёння на расійскае тэлебачанне это Прапаганда фактычна фактычна это Прапаганда разійска фаашзму шавііззму ён непушальный это русский мир як можна навязывать вот такое мысленне что что в украіне нікога акрамя прабачцы дурняў і дрэнных палітыкаў няма І так далі, і про нас я не вельми древно кажуть, тому що їм цілком підпораткований наш президент. І він з якої кланяться, у його ніяких проблем, окрім заховання власної влади, нема. Цей тоталітаризм після Єльцина відродився. Ви, можливо, через ментальність, можливо, через, через якісь помилки попередніх лідерів, в тому числі Єльцина, тому що саме Єльцин привів Путіна до влади. Що сталося? Вивідається, що я вам вже говорив, що. Я лішу ельцена сумленнейшым прэзідэнтам сумленнейшым чалавекам прыстойнейшым чалавекам але кДБ цяпер ФСб вяце там працавалі добрыя аналітыкі яны вырашалі шэраг задач. паглядзіць якую задачую яны вырашылі от апошнюю рэйтынг Путціа пайшоў уніз на нуль і тут яны параілі яму раббі невялічку перамогу вялічку перамогу россия так любіць перамоги я на дзеля перамоги можа пагубіць тысячи своихіх людей тому что самое данное российское узброение это жыцц чачеловечшие я е не шкада я на кинула гэтых людей ваяваць з украінцами а украінцы не могли страляць у сваіх братов и яны атрымали вот перамог и тут россия стешылася неважно что мы дрэнно живем не неважно что у нас 20 миллионовіль ніжэй уровня У зровні жабратства, але зато ми перемогли, ми могутна і так далі, і так далі. Держава. Але ми маємо реальність. Ми маємо Росію небезпечно вже зараз через цю пропаганду. Російський народ насправді зазумбований в якійсь мірі, Путін при владі і не має жодного шансу, щоб він звідти пішов. Наскільки є небезпечною сьогодні Росія не лише для України, а й для інших країн. Я думаю, що Росія вельми небезпечна країна в цьому сенсі. Росія може по-моєму толькі існаваць, дякуючи тому, що яна повінна бути вялікай імперскай державой. І гэта людям падабається,би марть, що вони живуть уої магутнай краінні. Ви кажете, що все-таки небезпечна, наскільки небезпечна,Щ взагалі зараз нас чекає. От ми тут у Сполуч Штатах убрали нового президента Трампа. він в принципі досить эгоістичний і такий сильний лідар. У Росії ми маємо уселього рідаля чого взагалі з сьогодні світу чекати я перакананы что Євросоюз злучаенные Ш штаты яны повінны сур'ёзна задуматься над чым базуецца расійскі менталітет і які ён і на чым базуецца популярнасць расійсьской улады треба шукать такое рашэнне вы мяне прабачите але белаежска пагаднення показувае прыклад як можна у таких умовах где здавалася б знайсці уррыстычна рашэнне І это аурыстычнае рашэнне знаходіцца калі вышэйшыя кіраўнікі садятся за стол перамоваў, не абмяжоўваюць удзель і кажуць так, что мы павінны знайсці прыстойна рашэнне, мірна рашэнне от нашай цяжкой праблемы. Як щоб вы ви сьогодні малае таку владу выирішувати це пытанне, як бы вы його вырашили? Поведаеце такую ўлада ніхто не можа мець. Треба вишейші особи, несли велику відказність за те, що відбувається, кап'яни не поводили себе чванливо і не опиралися на некий абсолют. Чи можна взагалі від Путіна очікувати а, якихось можливих компромісів чи рішень? Тобто, чи Путін взагалі здатний піти на якісь а, мирні а, домовленості? Враховуючи те що Україна незалежна держава, а не зона інтересів Росії. В ведаєце я думаю при усієї этой респектабельності адуковаої і при інший Путін кклапотиться только об одним, каб захавати уладу власную.ось а клопатиться об развіцці еноміки, об развіцті соціальних програм это значно складані, значно складані, это потрабує высокой кваліфікацыі патрабуе штодзённай штоадзінай працы і больш за ўсё патрабуе не непопулярных рашэнняў утварае пагрозу для цябе пры уладзе Ка ты хочаш в гэтай краіне дабрабыту ты павінны рызыкаваць сваім становішчам на такую рызыку большасць кіраўнікоў сёння не ідзе так значы? Гэта значыць что людзі ў гэтых краінах пакуль што не здольны зварухнуць ладу у сілу свай, старэлой ментальнасці, а прапагандысцкія ведамствы ім значна лягчэй працаваць, чым было працаваць гебельсу. Mm -hmm. Ведаеце што? Паглядзіце сённяшнія сь, гебельсы, тамсалалаёў, э, у рассіі там э, Дмітрий Кісялёў ім знач лепей, там што яны маюць у себя дзяжаўныя тэлебачанні, яны могуць кінуць любую інфармацыю і пераканаць людзей у агіднасці нейкіх падыходаў правільных. Як с гэтым змагаться я пакуль что не ведаю я думаю что адукацыйны аспект павінен вырашыть калі у поч будзе людей сапраўднай адукацыі калі дзякуючынт интернету просвятление у мозгах наступіць калі у рэшшты рэшт буржуаззна-демакратыччная каштоўнасці тоткады пачнут дзенічаць мы просто отстаем эту фазу уже усе перажылі а мы эту фазу еще перажываем яе можно паскорыть я перажыццё а я она наоборот у тормозиться тормозіцца вот дзеянні прапагандыцкіх ведомамствў скікі вы дума цешы буду трываты вы ведаеце я вам адкажу як адказвалі марксіы Леінцы на гэта пытанне яны кажуць у гістарычным сэнсе гэта абавязкова адбудзецца дэмакратызацыя тых краін вось і павага пад управу чалавека а у фізычным часе это вельмі цяжка адказаць чы украіна у бок от країн, лічутся, Заважте, добры бок адрозніваецца ад іншых краін Таму что в украіне выбары адбываюцца справядлівыя галасы лічацца і ўлада перадаецца колькі прэзідэнта украіне зауважся яна показвае добрый прыклад но ёсць іншыя складанасці в ў украіне не мне раіць вам украінцам з вашим вялікім гістарычным досведам як поступаць Мне здаецца У украіна знойдзе шлях Україна, ви кажете, стала прикладом там справді відбуваються вибори. Там відбуваються навіть революції, вже дві революції: одна мирна, одна немирна революція. І все ж таки, чи бачите ви взагалі кращу перспективу для України, ніж для інших країн Радянського Союзу? І в чому ця перспектива полягає? Ви тяжкі мною ставите задачі. Я лічу, що Україна із патріотичних міркувань національних. адукацыйных меркаванняў из тэрытарыльй из узаемаразумення яна здольна перадолець гэты крызіс які с сегодняня адбываецца моцны вораг у яе гэта К кремль заўважся не расіяя а Крэль які не будзе ўхвалены расссий калі ён не будзе мець невялікую перамогу я думаю что это Цяжкая штодзённая праца над тым, як умерратварыць гэтыя падыходы. Я думаю такіямиратварэнні павінны быць знойдзены.вет цывілізаваны на баку Украіны я в гэтым перакананы і в ўкраінях хапае дасведчаных людзей палітыкаў, каб шукаць шляхі супрацьстаяць гэта меррным чынам рэцэпта не можа быць, Таму что, ведаце Беларусь маленькая краіна еўрапейская і нават калі мы добра ведалі што ў нас рабіць даваць парады вялікай еўрапейскай краіне краіне это не каррэктна Як вы залі бачите перспектыву Україны давайте скаж можливо 5-10 років я про це багацтьох пытаюю багацтьох амерыканскіх політыкі також Як вы бачите агульная беда Роії Україны это карумпаванасць вялікая я по масмеды толькі ведаю якія вялікія дасягненні былі ў барацьбе з карупцыі калі гэта не памылка і не обман то вялікія дасягненні ў рузіі у завецкі час мне здаецца больш каррумпаванайРспублікі чым груззі не была але ж знаййдены шляхі і тут не справа ў тым ухваліть та хто здавалася б знайшоў шляхі а разобраться ў тых шляхах не спадзявацца, што кіраўнік нейкай вобласці ў украінскай знойдзе падыходы да ліквідацыі карупцыі ва ўкраіне. Трэба шухаць уласныя падыходы, трэба звярнуцца да сумленнасці украінскай нацыі. Гэта цяжкая праца, тут не можа быць рэцэптаў, веддаеце, гэта не можа быць рэцэптаў. Тут павінны быць іншыя рашэнні. І мне здаецца, інтелектуальныя сілы і України Біеларусі і, і Роії здольні на гэта будейсці треба каб люди зразумелі що треба таких політик обирать і треба такую уладу робить яна буде здольна змагася з корупції тяжка змагася з алігархами російськім яжко тому що гроші робять многое іншого іного Чи бачите ви в найближчий період часу Україну в Європейському Союзі і в НАТО Я поділяю той принцип выступление украиныы уНто павінна быть зроблена на подставе референдума украінска тому что мець гульлькі супярэчанняў и например атрымаць перамогу там 60 на 40 альбо 55 на 45 это недостаткова трэба да это імкнуцца а что дае ў развязу мне зда что украина вельмі адпавядае евро. это еўрапейская краіны еўрапейская это не еўразіякая краіна а еўрапейская і таму яна заслугоўвае того каб быць у еўразвязе Дякую вам дужая і слава краіне вільна беларус слава украіне і жыве белаусь